Кодекс кананічнага права з ксяндзом Дмітраем Пухальскім. Пятніца сёння, як заўсёды, гэтай гадзіне, калі няма пільных спраў, звязаных з вялікімі патрэбнымі справамі касцёла ў Беларусі, то до нас заўсёды прыходзіць у госці ксёндз Дмітрый Пухальскі. Сёння з намі у нас ужо ў студыі і распачынаем нашу праграму «Кодекс кананічнага права». Пахвалёны Езус Христос. На векі вечныя. Скажыце, ксёндз Дмітрый, аб чым будзем сёння размаўляць? Як я памятаю, то ўжо скончылі мы сужанства, перайдзем далей. Так, сужанства мы скончылі, а тое, што мы з вами непасрэдна ў эфіры бачыліся 2 тыдні таму назад, вось, а за гэтыя 2 тыдні амаль што кожны дзень я атрымоўваю па некалькі пытанняў звязаных з адным і тым самым, тое, што датычыць святаў Божага нараджэння, то сёння найперш, паглядзім, сколькі это часу займе, хацеў бы расказаць аб рэчах, якія, напэўна, цікавяць многіх. Калі ласка. Вось якія гэта рэчы, канешне, з пункту гледжання выключна права. Выключна права. Гэта, так сёлета склаўся календар, што 24 снежня гэта нядзеля. Так. І ў сувязі з гэтым у шматлікіх вернікаў. Памятаю, раней, сколькі 5 гадоў, 6 назад такое было, неяк мяне не мучылі за тым пытаннем. Сёлета гэта нешта страшнае. Людзі хочуць ведаць, як быць, што рабіць. А як быць, што рабіць? Святкаваць нядзелю Божае нараджэння. Толькі праблема ў тым, што людзі часта хочуць, можа, трошкі перахітрыць Пана Бога і залічыць одну нядзельную мшу за 2. Канешне. Но так не пойдет. Вось, па сутнасці, у чым справа, да? Год назад Божае нараджэнне было ў нядзелю, не было ніякіх праблем. Да? Было ў нядзелю, нядзеля, Божае нараджэнне, пасвяткавалі, ўсё добра. Згодна з правам, да, з абавязкам кожнага хрысціяніна быць на святой мшы, гэты абавязак мы павінны выконваць кожную нядзелю года і плюс ва ўстаноўленай урачыстасці. Да? І сярод гэтых урачыстасцяў таксама ёсць Божае нараджэнне. Натуральна, што ў гэты дзень чалавек павінен быць на святой мшы ў касцёле. Да? Больш таго, кодэкс гаворыць так, што гэты абавязак вернік можа выканаць або ў сам дзень, або ўвечары дня папярэдняга. Да? Так, на вігілію схадзіць на пастэрку. І не толькі з пастэркай, таксама з кожнай нядзелі. Можа быць, у нядзелю людзей розныя заняткі. Можа, хтосьці працуе, можа, хтосьці дзесьці выязджае. Усякае можа быць. Ось. Таму касцёл дае такую магчымасць удзельнічаць святой мшы дзень увечары папярэдняга дня. То есть у суботу вечарам можа схадзіць у касцёл на святую мшу і будзе лічыцца, што нядзельны абавязак выкананы. А ў мяне такое пытанне адразу. Калі пападзеш, і імша будзе з нядзельнага абраду, а можа здарацца такое, што прыйдзеш, і імша будзе з суботы? І што, яна менш важная будзе, ці што? Но... Ці не сапраўдная, ці што? Но гэта не будзе вігілійная імша, не? А якая разница? Ну, добра. Не, праблема так, это я наступная рэч, пра якую хацеў сказаць таксама. Бо ад чалавека, па сутнасці, не залежыць, што ён пачуе. То есть чалавек не мае ўплыву на тое, якая імша будзе, ці будзе нядзельная, ці будзе суботняя. Мы не маем абавязку ведаць прызвычайванні, скажем так, усіх святароў, бо некаторыя святары адправяць з суботы, некаторыя з нядзелі. Права літургічнае гаворыць так, што святар можа выбраць у суботу вечарам альбо імшы з суботу, альбо з нядзелі. Што ён выбера, залежыць ад святара, і мы не маем абавязку як бы пад гэта падстрайвацца. Толькі, калі касцёл гаворыць аб абавязку удзельнічання святой мшы, ён не гаворыць, скажем, з якога фармуляра павінна быць эта мша, ці яна суботняя, ці яна нядзельная. Для верніка, які, прыйшоў памаліцца, як мы верым, вось, але таксама выканаць нядзельны абавязак, бо ў нядзелю яго нешта там здараецца, не можа па нейкіх прычынах быць на святой мшы, а нават калі можа, проста хочуць паспаць, бо, напрыклад, святая мша ў нейкім касцёле ў нядзелю толькі ў 7 гадзін раніцы, больш няма. Натуральна, чалавеку хочацца паспаць. Таксама, то есть тут не тое, што павінна быць нейкая аб'ектыўная прычына, як у іншых выпадках. Бо, калі заўважыце, мы многа разоў казалі, для некаторых спраў павінна быць аб'ектыўная прычына. Тут не павінна яе быць. Проста абавязак можна выканаць альбо ў нядзелю, альбо ў суботу вечарам, і перад кім не трэба тлумачыцца чаму. І чалавек, прыйшоўшы ў суботу вечарам на святую мшу, ксёндз цэлебраваў з нядзелю, то з нядзелю, з суботы, то з суботы. Вось ад гэтая святая мша не перастае быць святой мшой. Да? То есть абавязак удзельнічання мы выканалі. Да? Што рабіць у такіх вот сітуацыях, як цяпер? Ёсць нядзеля, гэта нядзеля, прычым 4-я нядзеля адвенту, так? А ў панядзелак святкуем Божае нараджэнне. Да?
Зноў-такі традыцыйна што? Традыцыйна наш народ, кстати, традыцыя вельмі добрая, удзельнічаў святой імшы вігілійнай, так званай пастэрцы. Так. Імша ўначы. Але зноў-такі, зноў з праўнага пункту гледжання у нас няма абавязку удзельнічаць менавіта ў гэтай святой імшы. Мы можам удзельнічаць святой імшы ў панядзелак, у саму ўрачыстасць Божага нараджэння. Да? Больш таго, той, хто удзельнічаў святой імшы пастэрцы, ён таксама не мае абавязку быць на святой імшы 25-го. Да? То есть тут трэба раздзяліць гэтыя справы. Да? Адна з пабожнасці тое, што мы робім, а другое дело, вот гэты абавязак, каб не награшыць, да? Каб не парушыць права. Да? То есть атрымоўваецца што? Абавязак удзельнічання ў святой імшы сёлета 24 снежня мы можам выканаць калі? Альбо калі удзельнічаем вечарам 23-го, або на працягу ўсяго дня 24-го. Або раніцай. Тады фармуляры імшы будуць з 4-й нядзелі адвенту, альбо нават у пастэрцы, калі яна яшчэ цэлебруецца не апоўначы ўжо ў панядзелак, толькі, напрыклад, там 20 гадзін, 21. 23, тут уже, пачынаецца ў 23, яшчэ думаю, што можна залічыць. Вось, да? То есть гэтым мы можам таксама забяспечыць свой абавязак удзелу святой імшы нядзельнай. Таксама у Божае нараджэнне мы можам выканаць абавязак, удзельнічаючы альбо ў святой імшы вечарам 24-го ў нядзелю, 19, 20, 22, 23, ці апоўначы, калі пастэрка бывае, альбо ў сам дзень 25-го. Да? На любой са святых імшаў. Вось, то есть, напэўна, за гэтыя дні мы павінны быць 2 разы ў касцеле, то мінімум. Да? Ці гэта будзе, можа стацца так, што будзе 2 разы 24-го, 25-го не пойдзе. Можа, у некага так планы раскладаюцца. Можа быць так, што нехта будзе вечарам 23-го і пасля 25-го. Таксама можа быць. Да? Можа быць такое, што будзе і 24-го, і 25-го. Можа быць так, што будзе 24-го вечарам, ужо па сутнасці на пастэрцы, але і таксама 25-го. То есть тут варыянтаў ёсць вельмі многа. Можа, і запутаў каго, ось, але як бы права касцёла такое, да, што мы павінны, напэўна, не можам здыспенсаваць сябе, каб удзельнічаць толькі адзін раз у святой імшы. То бок прыйсці на пастэрку а 21 гадзіне і сабе думаць, залічу сабе і нядзелю, і пастэрку. Так. Альбо яшчэ лепш прыйсці на імшу 23 гадзіны, пачаў у суботу, у нядзелю закончыў панядзелак ужо. Так нельга. Так не. Наогул, калі размаўляем пра ўсе гэтыя абавязкі, тут трэба памятаць, што ўсё ж такі мы на святую імшу ідзём не для таго, каб выканаць абавязак. Так, таго, што абавязак, і толькі пільнуем, як бы тадзі схалявіць, перапрашаю за слово. Да? Так і ёсць. Сапраўды, размаўляючы сёлета з многімі людзьмі, такое ўражанне складваецца, што я не хачу нікого пакрыўдзіць, але людзі хочуць схалявіць. Проста вот адну імшу залічыць за 2. Не ў гэтым справа. Бо ўсё-такі нядзельна, як 4-я нядзеля адвенту, свая літургія, прыгожая літургія, яшчэ прыгатаваўчая, а ўжо пастэрка, ўжо святая імша 25-го, таксама гэта ўжо імша з урачыстасці. Больш таго, калі я ўжо трошкі пераключуся на літургічнае права, гэта не мая дзялка, але ўсё ж такі там 25-го наогул ёсць такія, кожная імша мае свае фармуляры, да, то есть чытанні свае, евангелі свае, псальмы свае, ёсць імша ў вігілію адзін фармуляр, ёсць імша ўначы, ёсць імша о світанні і ёсць імша ў дзень. Да, то есть есть 4 разныя фармуляры, не значыць, што мы ўсе павінны быць на гэтых імшах, да? Але святары, адпраўляючы ў адпаведных гадзінах гэтыя святыя імшы, яны могуць выкарыстаць гэтыя 4 розныя фармуляры, да, каб ўсё ж такі упрыгожыць сабе ўрачыстасць і так далей. Дзякуй вялікі. Больш таго, у гэты дзень 25 снежня кожны святар мае права адправіць 3 святыя імшы. Як звычайна, толькі адну можна адправіць, а іншая пры неабходнасці, вялікай неабходнасці, то 25-го можаш адправіць 3 святыя імшы спакойна і без... можаш пасвяткаваць. Такі прэзент касцёл дае святарам 25 снежня. Можа, вернікам дае прэзент? І вернікам і святарам ведаеце, бо святар таксама хочацца адправіць святую імшу. Як я часцей за ўсё, як бы не сам цэлебрую, то кан цэлебрую, недзе ў катедры, ці з біскупам, ці яшчэ недзе, хочацца і самому адправіць. Ўсё ж такі, я таксама святары, поэтому дзе-нибудь там імшу ў Мінску хапае, дзе-нибудь кто-нибудь запросіць, сам упрашуся. Ось, але святая імша будзе адправлена. Ось.
Дзякуй вялікі. Спадзяюся, што нашым радыёслухачам усё цяпер ясна і ніхто схалявіць, схалтурыць не захоча, а выканае ўсё як мае быць, і гэта мае быць прыраўняецца да жадання сэрца. Вельмі добрыя словы, прыгожыя, але это яшчэ не ўсё. Ага, яшчэ нешта. Яшчэ нешта. Чаму? Яшчэ чарговая справа звязана з постам 24 снежня. Ну, это не абавязковы пост, это наша традыцыя. Наша традыцыя. Толькі, на жаль, не ўсе пра гэта ведаюць. Я ведаю многіх пробашчаў, таксама мінскіх, якія ў сваёй такой, можа, гарлівасці аб дабры вернікаў, каб вернікі не сышлі з дарогі праведнай, сапраўды кажуць, што 24-га абавязкова павінен быць пост. Больш таго, нават на некаторых плебаніях іншым святарам есці не даюць 24-га, каб пасцілі. Да? Сапраўды, вось гэта мы павінны памятаць, што гэта 24-га пост выключна традыцыйны. Добра, калі такая традыцыя ёсць, добра, калі яна існуе, добра, яе трэба падтрымліваць, але з другога боку мы таксама павінны памятаць адну вельмі важную рэч, што ў касцёле ніколі ў нядзелю няма посту. У нядзелю мы святкуем што? У васкрасенне Ісуса Хрыста. Да? І нават у першых стагоддзях хрысціянства была такая практыка, калі хто пасціўся ў нядзелю, таго выключалі з касцёла, бо азначала, што нічога не разумеў у хрысціянстве. Нядзеля – гэта абсалютна выключны дзень, абсалютна выключны дзень, дзень перамогі над смерцю, дзень перамогі над грахом. Вось і пасціць у нядзелю сапраўды было нельга. І вось тут спатыкаюцца дзве гэтыя рэчаіснасці 24-га, да? Па праву касцёла гэта не пост, да? Цяпер няма, конечно, такога, што не можа быць посту ў нядзелю, то есть за гэта з касцёла не выключаюць цяпер. Вось, ну але вось эта практыка, таксама святкаванне нядзельны таксама павінна недзе быць. Вось поэтому, напэўна, кожны павінен вырашыць да сябе, пасціць, не пасціць, вось, але, напэўна, добрая справа ёсць традыцыю падтрымаць, вось, але таксама вось гэтая справа, аб іх трэба і варта памятаць. Гэта менавіта, што датычыць 24 снежня, вось эта вігілія, якая чакае нас паслязаўтра, вось, каб, напэўна, кожны са спакойнай душой мог удзельнічаць у святах і закончыць адвент таксама і пачаць святкаванне Божага нараджэння. У студыі праграма «Кодекс кананічнага права» і разам са мною ля мікрафона ксёндз Дмітрый Пухальскі, і зараз будзем працягваць далей нашу размову. Да якой тэмы перайдзем? Чым будзем далей працягваць? Закончыўшы тэму сужэнства, хацелася б, можа, так сёння некалькі слоў сказаць яшчэ аб адным пытанні, якое, даволі часта ўзнікае ў вернікаў. Гэта, скажем так, калі католікі могуць прымаць сакраманты, якія сакраманты ў іншых хрысціянскіх касцёлах, напрыклад, у царкве праваслаўнай. Ці калі, напрыклад, праваслаўныя ў нас могуць прымаць святыя сакраманты. Ці існуюць якія прадпісанні права на гэту тэму, да? Бо сапраўды, часта стараюцца такія сітуацыі, што вось пры нейкіх умовах чалавек прымае сакраманты не ў распарадчыка свайго касцёла. Гэта дзейнічае ў два бакі, канешне, як католікі часамі не ў каталіцкіх касцёлах ці супольнасцях могуць прымаць пэўныя сакраманты. Таксама і не католікі часамі людзі могуць прасіць аб гэтым у каталіцкага святара. Як паступаць у такім выпадку, што можна, што нельга і гэтак далей. І пра гэта хацелася б сказаць некалькі слоў. Першае, самае простое правіла, што каталіцкія распарадчыкі годна удзяляюць сакраманты толькі вернікам-католікам, якія са свайго боку годна прымаюць іх толькі ад распарадчыкаў-католікаў. То есть звычайная сітуацыя, нармальная сітуацыя, калі каталіцкі святар удзяляе сакраманты каталіцкім вернікам. Незалежнасці ад абраду, усходні, заходні. Вось, калі мы пашлі паспавядацца, я пашоў паспавядаўся да каталіцкага святара ў нармальнай сітуацыі, так? Пайшоў, прыняў камунію ў каталіцкае святара, пахрысціў дзяцей у каталіцкае святара, павянчаўся ў каталіцкае святара і так далей. То есть усе сакраманты сапраўдна і годна, канешне, пры выкананні ўсіх неабходных іншых умоў, пра якія пра сужэнства мы ўжо казалі, пра іншыя сакраманты яшчэ будзем казаць, але так у нармальнай сітуацыі. Але на жаль, у жыцці сітуацыі бываюць розныя, і не толькі нармальныя. Таму наступнае прадпісанне гаворыць так, што заўсёды, калі існуе неабходнасць або да гэтага скланяе сапраўдная духоўная карысць,
і адсутнічае небяспека памылкі або абыякавасці, дазваляецца вернікам, якія фізічна або маральна не могуць звярнуцца да распарадчыка-католіка, прымаць сакраманты эўхарыстыі, пакаяння, намашчэння хворых ад распарадчыкаў некатолікаў, у якіх гэтыя сакраманты існуюць сапраўдным чынам. Много ўсяго сказано, зараз патрошкі буду тлумачыць. Напрыклад, возьмем да прыкладу адносіны католікаў праваслаўных, бо это часцей за ўсё сітуацыя у нас часцей за ўсё у нас здараецца сітуацыя. То есть цяпер мы разглядаем магчымасць, калі католік можа прыняць нейкі сакрамент у праваслаўнай царкве, напрыклад. Так? Першае, заўсёды, калі існуе неабходнасць, або да гэтага скланяе сапраўдная духоўная карысць. Да? То есть ёсць неабходнасць. Ёсць, напрыклад, нядзельная святая імша, няма ксяндза каталіцкага, няма касцёла. Да? Чалавеку трэба быць на святой імшы, трэба прыняць святую камунію, няма ксяндза, што рабіць. Да? Тады, канешне, можна пайсці ў праваслаўную царкву, удзельнічаць у там літургіі, прыняць святую камунію. Тут ужо наступнае пытанне, ці удзеліцца святая камунія, гэта ўжо на гэта мы не можам адказаць. Да? Таксама адсутнічае небяспека памылкі або абыякавасці. Да? То есть чалавек усё ж такі павінен ведаць, што ён ідзе не ў свой касцёл, да? То есть ён ідзе ў праваслаўную царкву. Не можа быць такое, што мне ўсё роўна куды хадзіць, часамі кажуць, Бог адзін, ён разбярэцца. Да? І там адну нядзельку сюды схожу, другую сюды, трэцюю сюды, вот так вот неяк жыву. Такая несвядомасць. Несвядомасць, альбо таксама абыякавасць можа яшчэ быць. Так? Вось абыякавасць. Поэтому тут кодекс таксама падкрэслівае, што не можа быць такой абыякавасці. Да? Вот. І зноў-такі дазваляюцца вернікам, якія фізічна або маральна не могуць звярнуцца да распарадчыка-католіка. Што значыць фізічна, это больш-менш разумела. Да? То есть, няма чалавек нідзе сядзіць у глыбокай Сібіры, напрыклад, там да бліжэйшага касцёла некалькі сотняў кіламетраў, паехаць няма на чым, і што рабіць, да? Вось. Або, напрыклад, маральна не могуць звярнуцца. Па нейкіх прычынах чыста то есть распарадчык католік ёсць, так, толькі па нейкіх прычынах вельмі такіх, можа, прыватных, можа быць нават нейкая асабістая там недамоўленасць паміж людзьмі. Правядзіце прыклад, бо так трошкі незразумела, якая можа быць прычына маральная, што ты не можаш пайсці паспавядацца ў касцёл. Напрыклад, ёсць такі грэх, які твой пробашч не можа табе яго адпусціць. Чаму? Таму што ты за тым пробашчам грашыў разам. Напрыклад. Я дзяўчына, ясна. Ясно, так. То есть может быть такая ситуация, да, напрыклад, да? Это, то есть фізічна можаш пайсці да свайго пробашча паспавядацца, але маральна гэта зрабіць не можаш, таму што, па-першае, ён саўдзельнік у граху не можа удзеліць адпушчэння грахоў, да? Поэтому, існуе гэта маральная немагчымасць. Такі прыклад, ці часта такое можа здарыцца? Конечно, не часта. Уже намного часцей фізічная немагчымасць. Да, маральная, она, конечно, таксама можа здарыцца, але, напэўна, не так часта, як немагчымасць фізічная. І ў такой сітуацыі, то есть толькі такой сітуацыі, калі няма памылкі, да, калі ёсць неабходнасць, духоўная карысць, калі немагчымасць фізічна або маральна звярнуцца да свайго распарадчыка, толькі ў такой сітуацыі, да, католікі могуць прымаць сакраманты, прычым якія? Пакаянне, эўхарыстыя, намашчэнне хворых. То есть толькі гэтыя 3 сакраманты могуць прыняць у распарадчыкаў некатолікаў, то есть мы гаворым, прыклад, праваслаўных. Да? То есть гэтыя 3 сакраманты, чаму гэтыя толькі 3? Таму што гэтыя 3 сакраманты звязаны са збаўленнем чалавека. Да? То есть гэтыя 3 сакраманты, яны сапраўды, скажем, неабходны для збаўлення. Калі чалавеку трэба паспавядацца, трэба прыняць святую камунію, і трэба таксама намасціць хворых. Напрыклад, у бальніцы прыходзіць бацюшка праваслаўны, святара няма. Трудна. Прымаем гэты сакрамент, калі няма магчымасці звярнуцца да свайго святара. Толькі гэтыя 3 сакраменты. Таму што датычыць хросту, канешне, калі гэта па-за небяспекай смерці, трэба шукаць свайго распарадчыка. Сужэнства таксама можа не гарыць. Святарства, гэта, скажам, гэта можа пачакаць.
Да, вось такія сакраменты, якія сапраўды датычаць такога фізічнага стану чалавека, маральнага стану чалавека, сакраменты аздараўлення, як мы кажам, таксама споведь і намашчэнне хворых, гэта сакрамент аздараўлення, таксама эўхарыстыя звязаныя з імі. Да? То есть гэтыя сакраменты у такіх сітуацыях можна прыняць у распарадчыкаў, не католікаў, то есть, напрыклад, у праваслаўных. Тут можа ўзнікнуць пытанне, як праваслаўныя на гэта паглядзяць, тут мы ўжо нічога не можам сказаць, уже як ёсць, так ёсць. Гэта такая сітуацыя. Вось, далей. Гэта датычыць толькі праваслаўных ці, напрыклад, яшчэ армянскай царквы ці іншых грэка-каталікоў ці там... З грэка-каталікамі наогул няма ніякіх праблем. Чаму? Таму што яны католікі, яны маюць... То есть тут толькі разніца абрадавая, то есть тут ужо мы можам кожны сакрамент прымаць у грэка-католікаў, таксама грэка-католікі у нас прымаюць кожны сакрамент. З грэка-католікамі няма ніякіх праблем. Праблемы з тымі хрысціянскімі касцёламі, тут іменно касцёламі, да, то есть каб у іх быў сакрамент святарства, сакрамент эўхарыстыі. Тут няма гаворкі аб пратэстантах. Вось, менавіта гэта армянскія входзяць, і там розныя ўсходнія, коптскія, гэтак далей. Усе ўходзяць сюды, вось, але, кажу, для нашага такого больш часцей здараецца гэта прыклад праваслаўных. Вось, у гэтых справах як бы ўсё можна прымаць сакрамент, да? У прадстаўнікоў гэтых касцёлаў. Зразумела. Далей. Цяпер сітуацыя асобы, напрыклад, праваслаўнай, вось і распарадчык католік. Прыходзіць чалавек праваслаўны касцёл, пытаецца, ці можам паспавядацца, ці можа прыняць камунію, і так далей. Што тут права гаворыць? Распарадчыкі католікі годна ўдзяляюць сакраменты, опять же, пакаяння, эўхарысты і намашчэння хворых членам усходніх касцёлаў, якія не маюць поўнай камуніі з каталіцкім касцёлам, то есть, па сутнасці, праваслаўным, калі члены гэтых касцёлаў самі аб гэтым папросяць і будуць падрыхтаваны адпаведным чынам. То есть тут уже намного прасцей. Калі праваслаўны да нас прыходзіць, дастаткова, каб ён аб гэтым папрасіў і быў падрыхтаваны адпаведным чынам. Да? То есть касцёл все-таки мудры ў сваім правадаўстве. Да? То есть калі католік недзе павінен пайсці у другі касцёл, павінен для гэта быць прычына, неабходнасць, немагчымасць прыйсці да свайго і гэтак далей. Калі іншы да нас хоча прыйсці, мы ўсіх прымаем. То есть калі только адпаведным чынам падрыхтаваны, калі сам пра гэта просіць. То есть тут не важна, ёсць магчымасць пайсці да свайго, нема. Для нас гэта не праблема. Вось. Як это ўжо будзе з правадаўствам, напрыклад, у царкоўным, тут уже может быть по-рознаму. Вось, тут, на жаль, мы нічога сказаць не можам. То есть наша права гэтага не забараняе. Наоборот, таму, калі ёсць, напрыклад, сітуацыя змешаных сужэнстваў, да, калі людзі... часта бывае такая сітуацыя, калі праваслаўны бок ніколі не спавядаўся, напрыклад, ні ў царкве, нідзе. Ён прыходзіць у касцёл, так, з ім уже катэхезу праводзіш, і дакументы там складаеш, там, можа, просьбу аб дыспенсе, просіш і гэтак далей. Вось, і кажу, што чалавеку трэба паспавядацца, калі, напрыклад, праваслаўным астаецца. Ён так, а можна я у вас паспавядаюся? Так часта бывае. Конечно, спавядаеш в такой сітуацыі, ён сам пра гэта просіць, ты ведаеш, у чалавека адпаведным чынам падрыхтаваны. То есть у такой сітуацыі можна, і таксама понятно, што і на такім шлюбе камунію святую таксама удзяляеш праваслаўным усім, бо яны падрыхтаваны, бо яны просяць аб удзяленні гэтага сакраменту. Ясно. Гэта другая сітуацыя. Трэцяя сітуацыя, яшчэ тут уже больш звязана з пратэстантамі. Да? Калі існуе небяспека смерці, тут уже толькі небяспека смерці. Да? Або калі на думку дэцызіяльнага біскупа або канферэнцыі біскупаў да гэтага пабуджае вялікая неабходнасць, распарадчыкі католікі годна ўдзяляюць гэтыя сакраменты і іншым хрысціянам, якія не маюць поўнай камуніі з каталіцкім касцёлам, якія не могуць звярнуцца да распарадчыкаў сваёй супольнасці і самі аб гэтым папросяць, калі толькі яны вызнаюць каталіцкую веру ў адносінах да гэтых сакраментаў. Да? То есть тут ідзе гаворка такая, што каталіцкі святар можа таксама ў небяспецы смерці, то есть толькі ў небяспецы смерці удзяліць гэтыя сакраменты, опять же, споведь, намашчэнне і эўхарыстыя, толькі гэтыя тры сакраменты, да, прадстаўнікоў касцёльных супольнасцяў, якія не знаходзяцца ў поўнай камуніі з касцёлам, то есть пратэстантаў.
Тут уже не ўжываем слова касцёл, толькі супольнасць касцёльная, бо няма эўхарыстыі, няма святарства ў іх. Вось. Калі об этом папросяць, знаходзяцца ў небяспецы смерці. Ну і калі яны маюць як бы каталіцкую веру адносна гэтых сакраментаў. З гэтым праблема заўсёды можа быць. Бо калі пратэстанты ўсё жыццё прымалі эўхарыстыю, напрыклад, як яны гавораць эўхарыстыю, ламанне хлеба, як сімвал таго, што рабіў Езус, а не як праўдзівае цела і кроў Хрыста, то калі нават святар прыедзе у шпіталь, дзе ляжыць пратэстанты, то яго папросіць аб сакраменце, ён трэба сапраўды паглядзець, ці чалавек разумее, што ён прымае. Што ён сапраўды прымае цела Хрыста. То есть у гэтых пытаннях ён павінен мець каталіцкую веру. А калі чалавек вось прыходзіць да святара і кажа: «Я хачу стаць практыкуючым католікам». Ну, такое пытанне заўсёды цікавае. Па-першае, адкуль чалавек узяўся, да? Ну, быў пратэстантам, а прыйшоў у касцёл каталіцкі. Ну, это ўжо адкрываем цэлую іншую дзялку, да? То есть, калі чалавек Ясна. быў... Не, спакойна, пытанне для таго, каб стаць католікам, трэба вызнаць каталіцкую веру. Конечно, адпаведным чынам падрыхтавацца. Вось тут з'яўляецца цэлае пытанне з абрадамі. Я про это буду рассказывать, напэўна, для гэта цэлая перадача будзе патрэбна. На жаль, тут цэлая, ну не то што путаніца, толькі вельмі это ўсё складана, нелёгка. То есть усё гэта магчыма. Трэба толькі прайсці некаторыя працэдуры. Больш таго, нават скажу, з пратэстантамі будзе лепш, чым з праваслаўнымі. Лягчэй, чаму? Таму што пратэстанты пасля вызнання веры яны становяцца католікамі лацінскага абрада. Вось. Бо праваслаўныя становяцца католікамі ўсходняга абрада. І для таго, каб памяняць абрад, калі нехта хоча, так, быўшы ўсходнім католікам на лацінскі абрад, трэба, не больш, не менш, але дазвол апостальскай сталіцы. Для кожнага выпадку. Але пра гэтая працэдура буду казаць у нейкай з нашых наступных перадач, бо сапраўды эта тэма вялікая, то есть на гэта патрабуецца час. Вось. То есть яшчэ раз падагульняючы, да? Нармальная сітуацыя католік у католіка, да? Пайшлі, паспавядаліся, усе сакрамэнты ўдзялілі. Да? Калі ёсць нейкая неабходнасць, калі немагчымасць вярнуцца да свайго распарадчыка, да? То есть тады католік можа прасіць аб удзяленні сакраменту толькі трох: эўхарыстыі, намашчэння хворых і споведзі, так, у распарадчыка не католіка, да, то есть пайсці у царкву, напрыклад, прыняць гэтыя сакраменты. А з другога боку, калі праваслаўны прыходзіць у касцёл, ксяндза просіць аб удзяленні гэтых сакраментаў, і дастаткова толькі папрасіць, і каб понятна, чтоб ён меў веру, што это такую самую веру, што гэта сакрамент дзейнічае. Вось, а з пратэстантамі, на жаль, толькі ў небяспецы смерці. Толькі ў небяспецы смерці можам рабіць такія справы. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, ксёндз Дмітрый. Не дадаць, не адняць, скажу так. Усё вельмі канкрэтна, вельмі падрабязна. Дзякуй вялікі за гэтую праграму. Нагадаю, што ў нас у студыі, як заўсёды, па пятніцах да нас прыходзіць у госці ксёндз Дмітрый Пухальскі, канонік, з якім мы размаўляем і які да нас прыбліжае да простых вернікаў кодэксы кананічнага права, бо гэта варта ведаць кожнаму католіку, кожнаму хрысціяніну. Вы слухалі перадачу «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім.